Затрымалі спевака Алексея Хлястова. Забароненага артыста адправілі на Акрэсціна. Ягоная жонка не ведае, за што канкрэтна, а сам спевак запісаў відэа на выпадак свайго затрымання. Ён расказаў, што яго некалькі разоў выклікалі на прафілактычныя гутаркі, у тым ліку ў Губазе, где была размова, якую спевак назваў дзіўнай. Там, находясь, была очень непонятная беседа, совершенно непонятная, на что я, собственно говоря, не смог ничего ответить. Пасля гэтага Хлястова вызвалі яшчэ і ў транспартную міліцыю. Артыст падазраваў, што яго могуць затрымаць, але ён даводзіць, што нічога не парушаў. Алексей трапіў у чорныя спісы забароненых у Беларусі артыстаў. Праз гэта яму давялося змяніць працу. Вядомы ў нулявыя спевак пайшоў працаваць у таксі. Зусім нядаўна ён упершыню расказаў падрабязнасці ў інтэрв'ю. Алексей падзяліўся, што з канца 2021 года не можа выступаць з канцэртамі і працаваць як выкладчык ці прадзюсар. Ён дасылаў рэзюмэ ў розныя кампаніі, але яму ўсе казалі, што па пэўных прычынах не могуць узяць на працу. Калі ўсю фінансавую падушку сям'я выкарыстала, то Хлястов вырашыў пайсці ў таксі. Разам з ім цяпер працуе і яго сын. Алексей доўга не прызнаваўся, што змяніў прафесію. Было псіхалагічна складана прызнаць, што асноўная прафесія не артыст. Спевак прызнаўся, што сцэны яму вельмі не хапае.